Увесну 1921 года Савецкая Россия и Польская Республика ў Рызе падпісваюць мірны дагавор. Згодна з ім суседнія краіны дзеляць Беларусь на дзве часткі. Адна становіцца рэспублікай у складзе савецкай краіны, іншая крэсамі, ускрайкамі. Наступныя амаль 20 гадоў адзін народ будзе падзелены і апынецца па розныя бакі не толькі мяжы сусвету, з аднаго боку капіталістычнага ці па савецкай тэрміналогіі буржуазнага, з іншага сацыялістычнага. Эканоміка, палітыка, сацыяльная сфера, падзел закрануў усё і культуру таксама. Газета «Культура» у год народнага адзінства задалася пытаннем, а як яна, культура, жыла тыя 18 гадоў. Я думаю, что этот год даст нам возможность выказаться самим относно, что это было в истории нашей, в истории Европы. Наша, а не меркование Москвы и Варшавы. Газета «Культура» будет святкаваць свое 30-годие. За гэтыя гады, амаль пэўны час, можно так сказать, журналисты газеты распрацоўвалі самыя розныя турыстычныя маршруты, якія датычыліся гістарычна-культурнай спадчыны. Гэты матэрыялы друкаваліся на старонках газеты, і вось зараз мы падумалі, што ў год народнага адзінства было б вельмі дарэчы з улікам гэтай даты і падзеі, якія адбываліся тады, прысвяціць гэты праект тым падзеям. Праект гэта праехаць па мясцінах, так ці інакш звязаных з тымі часамі, расказаць пра падзеі і людзей культуры, якіх закрануў гэты падзел. Пётр Васілеўскі, спецыяльны карэспандэнт культуры, ён усё жыццё адказвае ў газеце за выяўленчае мастацтва. У нацыянальным мастацтве ідзе за адказамі на пытанне, як мяжа адбівалася на мастаках. Добрый день. Добрый день, Ольга. Вот сегодня мы хотели посмотреть, как вы готовитесь, как музей готовится к празднику, который называется День народного единства. Да. И что в вашей экспозиции есть такого, что могло бы рассказать нам о том времени? Выяўленчае мастацтва на пачатку 20-го стагоддзя перажывала свае самыя бурныя часы. Мадэрн, авангард, стылі змяняліся і трансфарміраваліся так хутка і часта вельмі радыкальна. Бурнае 20-е ламала не толькі краіны, але і мысленне людзей. У кожным лагеры, капіталістычным ці камуністычным, свае погляды на жыццё, а мастакі быццам і не жылі ў розных краінах, прынамсі у першае дзесяцігоддзе. Я, может быть, рассуждаю как журналист прежде всего, а не искусствовед, что в 20-е годы и в Западной Беларуси, и в Беларуси Восточной Советской были примерно те же культурные тенденции в 20-х годах. Ну, вы знаете, чем-то они были схожи. То есть, с одной стороны, художники стремились к тому, чтобы найти национальную идею. Они стремились к этому народному персонажу, народному типажу. Они экспериментировали, то есть они пробовали совершенно новые выразительные средства. То есть они экспериментировали и в историческом жанре, и в портрете, и в пейзаже. И каждый раз пытался найти для себя тот или иной стиль, то или иное направление. То есть это, в общем-то, мы говорим о том, что, допустим, 20-е годы это был расцвет белорусского искусства. Это касалось и Западной Беларуси, это касалось и Восточной Беларуси. Савецкія мастакі ў 20-е актыўна выстаўляюцца, ладзяць вялікія імпрэзы, у тым ліку ў Ленінградзе і Маскве. Кіпіць жыццё і па іншы бок мяжы. А в Западной Беларуси в это время открывается Белорусский художественный музей имени Ивана Луцкевича. И, соответственно, тоже художники стремятся к тому, чтобы рассказывать о белорусской истории, о белорусском образе. Занимались вот такими этнографическими поисками, образами. Ну, то есть и художники действительно ездили по Беларуси и собирали все эти материалы. Самае дзіўнае, падзеленыя, пазбаўленыя кантактаў і пад уздзеяннем розных ідэалогій, але фантастычна аднолькавыя ў тэматыцы. Здесь отдых, здесь труд, и вот из этого состоит мироздание крестьян, простого человека, да, то есть вот этот интерес к жизни простых людей, и он действительно становится в 30-е годы определяющим в искусстве, то есть вот этого поиск нового советского героя. Ну, вот мы всегда говорим, что народы могут находиться в конфронтации, государства, да, но культурное сотрудничество должно присутствовать. Белорусские художники, они были частью польского искусства, польской школы, характерной того времени. Они все-таки себя считали белорусскими художниками. Или у них все-таки было более выражено вот это вот социальное начало? Да, конечно. Они себя считали прежде всего белорусскими художниками, конечно.
Все змянілі 30-е. У БССР прыходзіць сацрэалізм з яго канцэпцыяй даступнасці і зразумеласці. Напрыканцы гэтых 30-х і сам сацрэалізм прыйдзе на землі заходняй Беларусі. В этой экспозиции эволюция творчества рассвидна на работах Брубы, да? Да, вот тоже вот интересно, да, увидеть. И потом, в конце концов, вполне социалистическая работа. Да, Крымская конференция. Безусловно. То есть вот в 20-е годы он экспериментирует в такой народной, условной, да, очень, практически такой абстрактной манере, да, то есть и становится совершенно конкретным, реалистическим уже в 40-е годы, да, то есть искусство действительно кардинально изменилось. Аб'яднанне па-рознаму адбілася на творцах. Нехта знайшоў сябе ў новых умовах, кагосьці перацерлі жорны перамен, але гэтае аб'яднанне дапамагло і выратаваць той своеасаблівы свет, што існаваў у заходняй Беларусі. Наверное, благодаря вот этому объединению, в общем-то, тогда же был создан Национальный художественный музей в 1939 году, и, в общем-то, стала собираться эта коллекция. То есть вот из всех этих усадеб тоже привозились все эти работы, и все это, собиралось по и местечкам Западной же Беларуси, да, то есть то, что сохранялось там, и то, что было, допустим, в белорусских усадьбах. То есть, да, в общем-то, во многом мы тоже наследники. Але ў экспазіцыйнай зале прадстаўлены толькі адзінкі багатай калекцыі. Большасць работ у запасніках. У музеі запэўніваюць, зразумець усё, што адбывалася, можна і па тых нешматлікіх работах. Праўда, для гэтага патрэбны спецыялісты. Прошел уже год после объединения Западной и Восточной Беларуси. Вот как раз Монозон воссоздает такую картину-репортаж, да, вот как будто с места событий, где встречают Красную Армию. Он тоже изображает именно город Белосток, да, и вот людей на этой площади, где все абсолютно конкретные персонажи. То есть, то есть то, как это было необходимо в то время, да, чтобы искусство было доступным, понятным, по законам реалистического жанра. То есть он абсолютно точно выстраивает композицию. Працэс аб'яднання не быў такім сацрэалістычна пампезным і цукарна-прыгожым. Савецкая краіна разам з аб'яднаннем прынесла і невядомае для капіталістычнага свету калектывізацыю, раскулачванне, сам камунізм. Праўда, былі і тыя, хто шчыра вітаў уз'яднанне. Адна работа з калекцыі музея, яна не экспануецца, кажуць, вельмі вялікая, якраз раскрывае менавіта гэтую тэму палатно Віталя Цвіркі «Паўстанне нарачанскіх рыбакоў». Па слядах падзей сярэдзіны 30-х гадоў у азёрны край адпраўляецца карэспандэнт Антон Рудак. У 1935 годзе менавіта тут, на возеры Нарач, пачалася адна з найбольш вялікіх і істотных забастовак. Такі важны эпізод змагання беларускіх сялян, рыбакоў за свой дабрабыт, за свае правы, як сацыяльныя, так, у прынцыпе, і нацыянальныя. У музеі паўстання рыбакоў адзін стэнд і некалькі артэфактаў. Якар, невад, фотаздымкі паўстанцаў. Вось толькі сама гісторыя куды нашмат багацейшая. Возера для мясцовых не проста аб'ект прыроды, яно карміла і забяспечвала грашыма, асабліва калі улічыць, што зямлю палякі звычайна раздавалі сваім. Передавалось в общей сложности более 50% земельных наделов и зачастую очень хорошего качества. Кроме того, те же самые осадники, каковыми называли участников Советско-Польской войны, да и чиновников польских, им тоже передавалось от 5 до 45 гектаров земли. Засухі і неўраджаі здараліся даволі часта і выратоўвала тут толькі возера. Можно было излишки рыбы продавать, и вильно, и большие, в общем-то, обозы ходили по несколько десятков подвод, по 20-30 пудов каждый воз, поэтому, в общем, хорошие такие караваны шли. Крупные местечки близлежащие, и денежные средства, да, у людей были. Но в 1930-х годах, 32-35 принимается польским правительством несколько законов о национализации природных ресурсов и передаче озер дирекции лесов. И в 1935 году, если утрировать, свободный лов рыбы был практически запрещен. Успыхвае адно з самых масавых і працяглых паўстанняў. Резали местные жители сети тех
организации, которым польское правительство доверило, да, ловить рыбу, переворачивали лодки с полицейскими. Если кого-то арестовывали польские власти или местные власти, отвозили в Постарунок, небольшой такой участок, либо в Мяделе, либо в Кобыльнике, нынешней деревне Нароч, либо чуть дальше Вильно, либо в тюрьму, Лукишки или Картуза Березка, то по дороге пытались освободить. Не дзіўна, што прыход сюды савецкіх войскаў і праўду ўспрымаецца як збавення. Сярод іх быў і будучы народны паэт Беларусі, на той момант Яўген Скурко, нам вядомы як Максим Танк. Максим Танк приветствовал объединение, потому что уже можно было спокойно и говорить на белорусском языке. Танк не проста спрычыніўся да тых хваляванняў, ён яшчэ і занатаваў падзеі, сведкам якіх быў сам. Ураджэнец гэтых месцаў ён выдатна ведаў, пра што пісаў. Ад Мядзела да хаты паэта літаральна дзясятак кіламетраў. Вёска Сваткі. Тут Танк вучыўся, тут цяпер школьны музей. Імя Танка. Створаны яшчэ пры жыцці паэта, і сам паэт яшчэ паспеў перадаць сюды ў экспазіцыю кнігі і паперы. Яны разам з самым поўным радаводам і з'яўляюцца галоўнай гордасцю школьнага музея. Ёсць дакументы аб прысваенні яму звання героя сацыялістычнай працы. Таксама ёсць дакумент аб прысваенні яму ленінскай прэміі за зборнік «Нарачанскія сосны». У нас ёсць дакумент, па якому Максиму Танку прысвоена званне народнага паэта БССР. Ну, таксама яшчэ ёсць, вось мы можам прайсці сюды, ёсць дакумент, які пацвярджае, што Яўген Іванович Скурко, Максим Танк, атрымаў дзяржаўную прэмію за кнігу «Мой хлеб надзённы». Перыяд так званага польскага часу адзін стэнд. Сведчанняў і інфармацыі пра той час няшмат. Бадай толькі некалькі дробных гісторый з успамінаў мясцовых жыхароў. Расказвалі людзі пра тое, што калі Максим Танк быў арыштаваны за падпольную дзейнасць, ось як яго забіралі, так, то есть яго проста гналі па гэтай дарозе, вялі так, і ззаду бегла маці. І яго маці, Домна Івановна, якая плакала, галасіла, прачытала і казала, каб не білі яе сына. Ну вось гэта ў нас ёсць такія вось успаміны, пра гэта нам расказвалі. Таксама яшчэ я бачу, што ёсць выданні таго перыяду. Да. «Журавінавы цвет», Вільня, 37 год. Таксама зборнік «Пад мачтай», вось 38 год. І ёсць беларускі літаратурна-навуковы часапіс «Калоссе». Вось таксама Вільня, 37 год. Жывых сведкаў ужо знайсці амаль нерэальна. Стаяць толькі маўклівыя. Напрыклад, непадалёк ад вёскі Пількаўшчына, на хутары Хведарцы, гэта ад імя дзеда Максима Танка, хаваецца сярод высокіх дрэў родная хата паэта. Уявіце сабе, што гэта мястэчка, мы называем яго Пількаўшчына, но яно далей ад вёскі вы бачылі. Так, то есть у такім месцы, цудоўным лясы, там далей будзе рэчка, кавалак зямлі такі вялікі, мог набыць толькі заможны чалавек. Вось, гэта быў дзед Хведар, вось, які таксама тут пражываў са сваёй жонкай бабкай Ульянай, і таксама тут жа была і вось уся гэта сям'я. Такія надзелы для савецкай краіны былі ўжо прыкметай кулацтва. Ёсць версія, пацвердзіць, праўда, яе ніхто не змог, што Хведарца ад раскулачвання выратавала толькі заступніцтва самога Танка. Ужо на той момант ён быў вядомы дзеяч кампартыі. Менавіта мы зараз пройдзем да дома, дзе нарадзіўся паэт. На жаль, мы ў яго патрапіць не зможам, таму што ён зачынены. Там унутры нават захоўваліся яшчэ нейкія рэчы. Ёсць, канешне. Экспазіцыя была, цяпер яшчэ там ёсць. Яно гэта ўсё цяпер захавалася. І да апошняга моманту, пакуль была жывая жонка Фёдора, гэта братавая Максима Танка, Марыя Яновна, яна нас пускала. У яе былі ключы, яна адчыняла нам дзверы, і мы сюды вось заходзілі. Вот як звычайны сялянскі пакой, вялікая хата, там захоўваліся рэчы Максима Танка, кнігі Максима Танка, таксама фотаздымак. І абавязкова, як у любой вясковай хаце, захоўваюцца абразы. Яны цяпер там таксама знаходзяцца.
Непадалёк ад месца свайго нараджэння народны паэт знайшоў і апошняе сваё месца. Каменная сцежка і прыступкі, наверсе 2 крыжы, 2 імені і 1 дата. Яны нарадзіліся ў 1 год, і так атрымалася, што пайшлі з жыцця таксама ў 1 год. Толькі Любоў Андрэевна памерла 17 сакавіка 1995 года. І была такая дамоўленасць, што урну з прахам жонкі Максім Танк захоўваў у сваёй кватэры. І, так папрасіў, калі яго не стане, каб урну апусцілі ў яго магілу. Таму, калі 7 жніўня 1995 года Максіма Танка не стала, яго пахавалі вось тут, на радзіме, і таксама тут пахавалі урну з прахам жонкі. І так атрымалася, што любую каханую жанчыну, якую Максім Танк вельмі любіў, цаніў, паважаў, пахавалі таксама побач з ім. Скурко Фадзея Фёдоровича, Скурко Фадзея Хведаровича, так? Гэта родны дзядзька Максіма Танка, родны брат Івана Хведаровича. Так атрымалася, што Фадзей быў вельмі такім граматным чалавекам, адукаваным на той час, на тыя гады. Ён шмат жыў за мяжой, многа дзе быў. Ён працаваў у Германіі, у Чэхіі, жыў нават у Аргенціне. Ён ведаў некалькі моў, у тым ліку італьянскую, нямецкую ведаў, іспанскую. Беларусы ўсходніх крэсаў маглі ездзіць па свеце больш ці менш вольна, не падарожнічаць, хутчэй выжываць. У тыя гады дыяспара беларусаў з'яўляецца адразу на некалькіх кантынентах. Польшча была адкрыта з усіх бакоў, акрамя аднаго. Мяжа прайшла літаральна ля сталіцы, па Стаўбцоўшчыне. Сёння гэта даволі звычайны райцэнтр, але яшчэ 80 гадоў таму партал з аднаго свету ў іншы. Вось гэты вакзал, які захаваўся да нашых дзён амаль ва аўтэнтычным выглядзе, толькі трохі касметычная такая была ягоная, касметычныя былі рамонты, па-мойму, не вельмі удалыя. Вось гэты вакзал быў збудаваны ў 26-м годзе, збудаваны вельмі хутка, збудаваны менавіта як такая візітоўка тагачаснай Польшы. І Владзімір Маяковскі, які патрапіў сюды неўзабаве пасля ягонага адкрыцця, быў вельмі ўражаны. Ён пісаў, што адразу адчувае, што яна такая Польша, такая яна Еўропа. Вось, правда, едзеш далей, бачыш зноў нейкія там такія пахіленыя хацінкі. Вось, а тое, што адбылося з Маяковскім далей тут, ведае, напэўна, кожны школьнік, менавіта ў гэтым вакзале. Ён дастаў з шырокіх штанін дублікатам священного груза, вось, паспорт Савецкага Саюза. Сёння вакзал заўважна вялікі для маленькіх стоўбцаў. Нешматлікія пасажыры губляюцца ў прасторнай зале, але заўважны з любога ракурсу партрэт. Дзіва для беларускіх вакзалаў сам партрэт, яго герой, гэта народны пясняр Якуб Колас. Ён тут не выпадкова, гэта малая радзіма. У 1921 годзе мяжа гэтую радзіму ў яго адабрала. Якуб Колас быў на малой радзіме ў 1915 годзе. У 1915 годзе Якуб Колас пераязджае ў Маскоўскую губернію падчас Першай сусветнай вайны. Ён вучыцца ў Александраўскім ваенным вучылішчы, пасля заканчэння якога ён быў накіраваны ў Перм, у запасны. Далёка я ад межаў родных, сярод людзей душой халодных і сэрцам чэрствых. Я гадаю, я родны край свой успамінаю. Я ў ім жыву, я ў ім душою і сэрцам кожную парою. Канешне, вось гэта жаданне трапіць у родную Беларусь заўсёды было разам з Коласам. Яго мара здзейснілася ў 1921 годзе. Ён прыехаў сюды на Беларусь 15 траўня 1921 года. А сакавіку ўжо з'явілася мяжа. Так, але, на жаль, ён быў засмучаны тым, што хоць ён і трапіў у Беларусь, прыехаў у родную краіну, але на малую радзіму ён не змог прыехаць, бо 18 сакавіка 1921 года па Рыжскім мірным дагаворы тэрыторыя заходняй Беларусі адышла да Польшчы. Канешне, Якуб Колас вельмі перажываў, бо там засталіся родныя, блізкія, браты і сёстры Якуба Коласа, маці Якуба Коласа.
станция Колосова была названа ў гонар знакамітага беларускага літаратара Якуба Коласа. Ну, насамрэч, гэта не так, такое супадзенне проста выпадковае. Невялічкі фальварак Коласава існаваў задоўга да нараджэння Якуба Коласа. Хаця супадзенне, як бы нечым абгрунтаванае, бо побач, як вядома, знаходзяцца родныя мясціны класіка. Аднак фальварак Коласава пачаў існаваць задоўга да яго нараджэння. Гэта такое выпадковае супадзенне. Тут суцэльны лес, зарасці. Хаця трошкі яшчэ ўгадваюцца валы былой савецкай памежнай заставы. Яна знаходзілася тут. І тут была тая знакамітая брама з надпісам «Привет трудящимся Запада», якую друкавалі все, напэўна, сусветна вядомыя выданні таго часу. Чыгунка ўсё там жа, а вось сляды легендарнай станцыі, што часта красавалася на палосах сусветных газет, даўно паглынуў лес. Адразу і не знойдзеш. Якуб Колас у 1935 годзе быў запрошаны на міжнародны кангрэс пісьменнікаў у Парыж. І вось уявіце сабе, што тут ён прыязджаў. Тады былі цягнікі, напэўна, амаль усе ведаюць, Манчжурыя, там, не ведаю, столбцы, альбо там Владзівасток, столбцы, вельмі такія далекасяжныя. І на адным з гэтых цягнікоў, уласна кажучы, Якуб Колас прыязджаў праз родныя мясціны, напэўна, тужліва глядзеў в акно, але пры гэтым ён не меў шансаў выйсці з цягніка, абняць там сваіх блізкіх, схадзіць на магілу маці. Не акінчыцца, ні Мікалаеўшчыну пабачыць ён не мог, хаця, верагодна, вельмі хацеў. Супрацоўнікі філіялаў музея Коласа, тут шмат месцаў з ім звязаных і ўсе сталі музеямі, нават не чулі пра нейкія стасункі, але не выключаюць, што яны маглі быць. 13-го года і аж до по 40-й, та 26 Да, тут не быў. Да, не быў. Ці ведаў, што ўвогуле робіцца? Ці былі нейкія весткі? Доходили слухи, доходили чутки, конечно, уже не вакуумнейший. Ведаў жа, што ўсё. Відаць, у 1929 годзе звесткі пра смерць маці да яго ўсё ж такі дайшлі. Але ў 29 годзе вот тут у гэтай хаце памерла маці Ганна Юр'евна. Колас на пахаванне яе прыехаць не змог. Справа ў тым, што польскія ўлады не далі яму дазволу савецкаму паэту прыехаць нават на пахаванне маці. Скажыце, а ці рабіў, можа быць, нейкія спробы патрапіць праз гэтую мяжу, пераадолець гэтыя нешматлікія, в прынцыпе, кіламетры, якія падзялялі яго ад родных мясцін? Ці было это ўвогуле магчыма па тых часах? Па тых часах гэта было немагчыма. Я думаю, што Колас вельмі добра разумеў, што нават і спробы рабіць нельга было. Бо я думаю, што ўлады бы проста не дазволілі трапіць туды на тэрыторыю панскай Польшчы, нават на пахаванне маці. І у успамінах сыноў Даніла Канстанціновіча, Міхася Канстанціновіча Міцкевіча ёсць нават запісы аб тым, што нават у 40-м годзе, калі Колас туды ўпершыню трапіў, то ездзіў ён туды не адзін, ён быў пад пільным наглядам. Таму трапіць туды ў 29-м годзе на тэрыторыю панскай Польшчы гэта было абсалютна немагчыма. У 40-м згарэла родная Мікалаеўшчына, і Колас прыязджаў сюды дапамагаць землякам. Тады ж упершыню дабраўся і да магілы маці. На могілкі і сёння пры жаданні могуць правесці з экскурсіяй. Вот это наши вясковыя могілкі ці рыбяжы, на якіх пахаваны бацькі Якуба Коласа, Міхал Казімірович Міцкевіч, Ганна Юр'евна, дзявочае прозвішча Лёсік. Пахаваны дзядзька Антось, вядомы герой паэмы «Новая земля». А таксама 4 сястры Якуба Коласа, Міхаліна, Юзефа, Алена, Марыя і адзін з братоў малодшых, Іосиф Михайлович. І вугалок могілак, у які мы зараз пройдзем, так у Мікалаеўшчыне называюць вугалком альбуцкіх. Вот зараз пройдзем туды і паглядзім на гэты вугалок. Хацеў тут ляжаць і сам Колас, але ў адрозненне ад танка гэта яго жаданне не выканалі. Як сціпла на сённяшні дзень выглядае магіла Міхала Казіміровича Міцкевіча, бацькі Якуба Коласа. У свой час на помніку на гэтым каменным быў устаноўлены крыж, як і падабае па нашых праваслаўных традыцыях. У свой час атэісты вырашылі, што на помніку бацькі Якуба Коласа крыжа не павінна быць, і поэтому яго з тых часоў і няма.
чаму Ганна Юр'евна на могілках наших в Миколаївщині, Черебяжи називаються наші могілки, не похована побач з Михайлом Казимировичем. Ну і мені розтлумачили так, що як після смерті в 1902 році Михайло Казимирович помер, після його смерті його молодший брат, ну, лишився, скажімо так, неофіційним мужем її. І от вона, її було рішення таке, її була просьба поховати її не з одним з її мужиков, скажем так, на белорусской мове. Похована она особно побач со своим родным братом Антоном Юрьевичем Лёсиком. На старых вясковых могілках адшукаць магілу ўжо складана. Не могуць гэтага зрабіць нават родзічы паэта, з якіх амаль цалкам складаецца штат супрацоўнікаў музея. Прыходзіцца клікаць яшчэ адну з роду Міцкевічаў. Ну ну что вы, Петрович, вот могила. Ну вот. Она просила, чтобы на могиле, это баба Михалина говорила, посадили барвинок. И вот бачите, як барвинок разросся. Зарастаюць могілкі, зарастае і памяць. Прайшло толькі 80 гадоў, а быццам адбывалася ўсё ў далёкія стагоддзі. Вось толькі важна не забываць, каб не паўтараць памылак гісторыі. Дед Колосов. Дед Колосов. О. Да, Юрка. Хай бы да почистили бы трохи, это самое, это так зарастет. Ну так чистили, як было сила чистили, а теперь уже нема кому. 3 гісторыі. Гэта толькі 3 маршруты па дзясятках гадоў падзелу краіны і народу, але гісторыі гэтых нашмат больш. І па іх яшчэ паедуць карэспандэнты газеты і павядуць за сабой сваіх чытачоў на старонках газет ці асабіста.